На жаль, існує така з'ява, коли фактично просовуються постулати, які фальсифікують історію Другої світової війни, Великої Отчинної. І в гэтым рэчышчы нам надо великую увагу надавать менавіта працы з молодым поколением. Я бы хотел подкреслить, что у нашем институте фактично один, наверное, на постсоветском пространстве працягвае працаваць отдел военной истории Беларуси с советских часов дзейнічае, и Алексей Михайлович Литвин неизменно его узначальвае. И центральная как раз проблема, якой занимается отдел военной истории, это история Великой Отчинной войны. Потому что это самая близкая для нас такая глобальная проблема, память об якой живе у наших сердцах, да, конечно, час проходит, але эта память все равно застаецца. И робится велизарнейшая праца. Вот то, что тычыцца ученых, конечно, да, мы з одного боку рыхтуем и працы грунтовные, монографичные, то же самое выдание «Вклад белорусского народа в победу в Великой Отечественной войне», которая в 2015 году вышла, потом была в 2016 перавыдадзена. Разом с российскими коллегами подрыхтованы эти выдания по истории Великой Отечественной войны, обновленные уже две книжки выше, третья будет так само. И третья уже вышла. Вот судовно. Даже три книжки. Але, кроме того, что мы робим науковые працы, я бы хотел звернуться еще увагу на то, что мы робим велизарную працу по поширению вот этих наших звесток, памяти, умацавання этой памяти у наших громадстве. И, конечно, те обмежеваны махчимости, які у нас есть, бо сам институт у меня там 115 супрацовников, значит, из них 90 ученых, и отдел военной истории, конечно, это так само кропля у моря. Але тем не меньше, мы что вот проводим? Больше 20 науковых мероприемств, значная частка проходит у наших регионов. Это региональные конференции, присвяченные мясцовой истории, на яких якраз таки обовязково на каждой конференции здымаецца пытанне, звязанное с Великой Отчинной войной. И вот это еще один сродак, кроме того, что мы грунтовные науковые працы пишем, значит, размаўляя з навукоўцамі, мы еще на месцах сустракаемся на гэтых конференциях с подрастающим поколением, обовязково притягивается учнёўская, студэнцкая моладзь. Сами яны рыхтуюць, значит, паведамленні по своей истории сваёй радзімы, и значная частка гэтых паведамлений, она так само присвечена падзеям Великой Отчинной войны. Ну, по-перше, я хотел бы означить той момент, что звычайна Хатынь успрымаецца як ці помнік вёсцы Хатынь, ці помнік усім беларускім спаленым вёскам. И принамсі такая думка широко распаўсюджана на сегодняшний день, и она узнікае, всплывае ў прэсе, у грамадскай думцы, у сярод навукоўцаў. Але гэта не так. Потому что Хатынь гэта не толькі помнік вёсцы Хатынь, яна менавіта так і стваралася. Гэта не толькі помнік усім спаленым вёскам, якія паўтарылі лёс Хатыні, потому что на мемарыяле увекавечаны 185 вёсак, гэта лічба сімвал, на самой справе іх больш, 186 сама вёска Хатынь, і 433 вёскі, это якія таксама падзялілі лёс Хатыні, то есть былі спалены разам з людзьмі і толькі ўжо аднавіліся, узарадзіліся, уваскрэслі пасля вайны. Але і гэты Хатынь гэта помнік усім мірным людзям, якія сталі ахвярамі палітыкі нацызму, палітыкі акупацыі. Потому что Хатынь это и Тростянец, и Азарычы, и Мясюковышчына, и іншыя месцы, где забивали людей, это и Дамашова, и Чырвоны берег, тут пералічваць бессэнсоўна. Я маю на увазе и вось гэты мур памяти, и безумоўна вечны агонь. Яго вялікі сімвалізм. Сёння вось таксама мяне запытвалі, я казаў, што кожны элемент мемарыяла ён мае сваю сімволіку. І іншага ў дадзеным выпадку не дадзена. То есть быў створаны ў свой час самы несавецкі з савецкіх помнікаў. То есть там не было духа вайны, духа ваеншчыны, духа мілітарызму, там не было салдат велізарнейшых, вось гэтых грамадных, як было прынята ў тую эпоху. Ну такі невялікі, самая вялікая кропка гэта 6 метраў вышыні. Камерная, адпавядае цалкам нашаму, так бы мовіць, нацыянальнаму характару нашей боли вось гэтай. Но яна может быть и не заўважана в свете, потому что она не вельмі, так сказать, про яе мы говорим, хотя мне падаецца, трэба было казаць як мага больш. А што тычыцца, вось, ну, я крыху вярнуся спачатку да першага, вось, пра дзяцей, чаму так гэта адбываецца.
Потому что, мне здаецца, дзесьці адбыўся нейкі такі змена ці падмена пэўныя паняццяў. Я маю на ўвазе зноў такі шматтыражныя СМІ, камп'ютарныя гульні, інтэрнэт і гэтак далей. Вайна перастала ўспрымацца як боль. Вайна зрабілася вясёлай гульнёй. Гэта так цікава, танчыкі, стралялкі. І ніхто не адчувае вось гэтай, што вайна гэта крывя, гэта страх, гэта жах, што валасы варушацца ад гэтага ўсяго. Выдатна, калі выдаюцца кнігі, навуковыя працы, дакументы, зборнікі дакументаў, але ведаеце, як мала яны важаць для грамадскасці пры ўсёй іх прабіўной сіле гэтых дакументаў. То есть, а уласна кажучы, зусім невялікая колькасць іх чытае, затое мемарыялы, музеі наведваюць значная больш, пагадзіцеся, чым прачытаюць нейкі там навуковую артыкул ці нешта ў гэтым сэнсе. Да. І таму, мне здаецца, на сённяшні дзень, безумоўна, трэба працягваць і пашыраць як мага больш працу навуковую, працаваць са сведкамі, якія яшчэ засталіся жывымі, ім гэта цяжка, але трэба з імі працаваць хоць калі, таму што ў 70-е гады можна было гэта зрабіць лёгка, але хто гэтым займаўся? Скажам шчыра, уласна кажучы, амаль ніхто. Гэты пласт знік, зніклі тыя людзі і зніклі іх успаміны. Я, да майго сораму, моя маці была ў нямецкім дзіцячым доме, і, зразумела, ёсць, безумоўна, калі там падлетак 14 гадоў, ён не ўспрымае гэта, гэта мама, гэта, як гэта так? Яно недзе там, на перыферыі свядомасці знаходіцца. Звычайна 14-15 гадоў гэта там подзвігі, там, у мае часы там вайна, у сучасным там іншыя там рэчы, то есть пасля гэта прыйдзе, я ўпэўнены, гэта прыйдзе да грамадства, не да дзяцей, магчыма, як мы сёння гаворым пра тых дзяцей, там 14-15 гадоў школьнікаў, падлеткаў. Яно прыйдзе пасля. Просто трэба як мага больш папулярызаваць гэта. Спачатку я хацела сказаць, што калі дзеці ідуць у наш музей, патрэбна нейкая падрыхтоўка ўсё ж такі для таго, каб яны зайшлі ў зал пасыўнага рэжыма і адразу убачылі, таму што паводзіны, калі дзеці не падрыхтаваны да тэмы ўвогуле, яны заходзяць у зал, яны пачынаюць фатаграфавацца на фоне гэтага экрана са спаленымі вёскамі. І зусім па-іншаму яны вядуць сябе, калі ёсць нейкае ўжо выхаванне ў сям'і, калі ім распавядаюць пра вайну, пра тэму спаленых вёсак. І вось нават я учора некалькі разоў заходзіла ў зал акупацыі і задавала гэта ж пытанне нашай наглядальніцы, скажыце, як рэагуюць. Напрыклад, она говорила, калі праходзяць маленькія дзеці, то сям'я, яны адразу заплюшчваюць сваім дзецям вочы. То есть тут ёсць яшчэ і такое пытанне, з якога ўзроста можна закранаць гэту тэму. Напрыклад, нават раней у старой экспазіцыі мы праходзілі зал акупацыі, калі, напрыклад, шлі у экскурсіі, напрыклад, з вучнямі пачатковай школы. І таксама, што быць бліжэй да наведвальнікаў. Да, у нас зараз інсталяцыя «Спаленыя вёскі» – гэта экран, на якім дэманструецца ўрывак з фільму «Лема Клёва, ідзі, глядзі». І побач гэта прадметы з хатыні, гэта стойка з калодзежа «Літавец» і таксама калодзеж, такая інсталяцыя з вёскі Шумёўка. І я нават сёння чытала шмат водгукаў, каб знайсці ўражанне людзей, тых і замежных нашых гасцей. І напрыклад, шмат людзей пішуць, што менавіта ў гэтым зале зашкальваюць эмоцыі, што у многіх на вачах слёзы. Але я лічу, што чакаць гэта ад дзяцей зараз вельмі цяжка, і таму і перайсці гэту мяжу і стварыць які-то больш інтэрактыў тут не трэба. Тут трэба
выхоўваць у дзяцей у сям'і, вось гэта перадаваць з пакалення ў пакаленне і працаваць у школе, каб вось настаўнікі не проста шлі, як вось аддаць і паставіць нейкую вось там кропачку, што мы там плюсік, мы схадзілі ў музей Вялікай Адчыннай вайны. Трэба, каб яны гаварылі пра гэта з дзецьмі, таму што нават зараз наведванне музея Вялікай Адчыннай вайны яно ўжо не з'яўляецца абавязковым. Калі раней усе патрэбна было, напрыклад, наведваць музей, то зараз гэта ўжо не з'яўляецца патрэбным. І таму музей стараецца ісці ў тыя ж сацыяльныя сеткі, і вось нават зараз распрацаваны такі праект нашымі маладымі супрацоўнікамі, якія толькі прыйшлі працаваць, гэта галасы з пажоўклых старонак, вось, дзе нашы супрацоўнікі чытаюць успаміны сведку. Да, сведак жывых ужо няма, але вось мы, як супрацоўнікі, спрабуем данесці вось гэтыя галасы. І здымкі адбываецца экспазіцыя, потым выкладваюцца ў сацыяльныя сеткі. І вось калі бачыць вынік гэта, то гэта шматлікія прагляды. Напрыклад, даходзіць, хоць праект толькі распачаўся, да 10 000 праглядаў. Гэта і сведчыць аб тым, што гэта тэма да гэтага цікавіць. 75 гадоў таму назад адбылася падзея, якая 49 гадоў была зафіксавана ў помніку. І мы маем уже 49 год існавання помніка Хатынь, які ўвасабляе сабою якраз памяць аб самой вёсцы, як сказаў Артур Гаревич, і аб усіх такіх спаленых вёсках, якіх было на тэрыторыі Беларусі не сотня, не две, а тысячи. Ну, я хочу вам нагадаць, што вот, скажем, гэтая праблема пачала паднімацца яшчэ непасрэдна ў часы Вялікай Адчыннай вайны. То есть першая інфармацыя ішла, камісія па гісторыі Вялікай Адчыннай вайны, першая выстаўка, якая была прызначана, потым выйшлі 2 тамы зборнікаў дакументы, ніколі не даруем, ніколі не забудзем. Потым на падставе гэтых былі зроблены кніжкі такія, я памятаю ў школе, вот это было самые такія, скажем, такие моменты, что мы плакали, сидели классом, когда нам читали про то, как дитя называлась вёска, ее пришли, схопили, кинули в колодец там, и так далее. То есть это уже началось тады. Но скончилась война. И проблема захования историчной памяти про войну, мемориализация подвигу народа, який был здійснений Червоной армией и народом у годы Великой Отечественной войны, была прерогативой наших державных и партийных и громадских органов. Але, каб адказаць на пытанне, чаму так здарылася, што трэба, каб прайшло 20 гадоў, каб пачалі гаварыць пра вёску спаленую. Да гэта не гаварылі. Галоўная была праблема мемарыялізацыя тых, хто загінуў на тэрыторыі Беларусі. Гераізацыя і мемарыялізацыя мест баёў, магіл там і гэтак далей. Гэта было асноўным. Чым гэта выклікалася? Па-першае, все люди былі, і калекі, і інваліды, все прыйшлі, і нейкага аднаго, скажем так, падымаць, это была праблема. Таму гаварылі пра тых, хто загінуў. І трэба было першую чаргу, таму што самі яны нічого не маглі сказаць. І гэта цягнулася, па сутнасці, першыя 20-годдзі. Потым адбылася канферэнцыя ў Карлавых Варах, 65-й год. І нашы першыню беларусы паехалі туды і зрабілі даклад пра тое, што у нас была праблема геноциду вельмі значная. З чым гэта было звязана? Немцы аб'явілі, што прайшло 20 гадоў пасля заканчэння вайны і спыняць пераслед нацысцкіх злачынцаў і так далей. Адразу наше кіраўніцтва Рэспублікі Беларусь в тэрміновым парадку зрабіла пратэст і быў выдадзены зборнік преступлення немецко-фашистских оккупантов на территории Беларуси. Оно вытрымало 2 выдания. Это был первый такой выброс информации об том, что было на самой справе. Мы тогда доведались про то, что сотнями, тысячами людей знищали по наших вёсках, полили и так далее. И вот Вячеслав Викторович сказал, что недавно мы были на конференции, присвященной столетию выбітного діяча нашего белорусского Петра Мироновича Машерова. Вот дзякуючы дзейнасці вось гэтага чалавека было створана, были приняты постановы Центрального комитета Компартии Беларуси.
Совета Министров Беларуси, это конец 60-х годов, об тем, что необходимо створить помник спаленным вёскам. И вот эта постанова об тем, чтобы створение мемориала Хатыни, створение музея Хатыни, яна была вельми таким значным штуршком в активизации працы. Представники нашего Института истории партии поехали тады по вёсках, по районах, для того, никто не имел информации, кольки было спалено, конкретно где, что и так далее. Вот. И они поехали, начали собирать. Вот в 2009 году я был рецензентом этого сборника, значит, там упершиню начали друковать эти документы наших супрацовников, как они ездили, как они там собирали эту информацию и так далее. Но, что я хочу сказать, что в 1945 году завершила працу комиссия, надзвычайная комиссия по расследованию злочинства, ЧГК так называемая. И она была союзная, была республиканская, областная. И вот эта комиссия дала даденные, где было отзначено, что у Беларуси было знищено 209 городов и 9200 населенных пунктов, вёсок. Калі пачалі рабіць хатынскі меморіал, знайшлі тады 5295 вёсак спаленых. Но сярод іх было 186 разом з Хатыню, тыя, якія не аднавілася, і 443, якія аднавіліся і засталіся. Дык гэта ўсяго 5295. Адніміце ад той сумы, значит, тое, што дала ЧГК, не было. У чым справа? Вот тут бачно по этой книжце, як наши супрацоўнікі ехали по районам, старшыня райвыканкама, старшыня сельсовета, приехали в вёску, там ніякіх месцаў няма, у некалькіх толькі было, где значено, что тут стояла вёска, спаленная, знищена. И далее супрацоўнікі пишут, до такой вёски не доехали, потому что бездорожье. Одна такая экспедиция была и так далее. На сегодняшний час, дякуючи деятельности нашего Национального архива Республики Беларусь, в приватности значит, Вячеслава Дмитриевича Селеменева, былого директора музея значит, Хатынь там и так далее. Национальный архив. Национальный, да. И они провели значную працу про то, и вот на сегодняшний день на сайте уже Национального архива подадены звестки на 9093 вёски спали. Это велизная проблема, не только у нас эта проблема, это проблема по всей, так сказать, по всех республиках. После войны вот эта тема трагедии белорусского народа, гэта таксама да яе по-рознаму адносіліся. Простыя людзі захаваліся ўспаміны і кніга ўражанняў музея, першая музея, што людзі, ну як кажуць, валілі ў гэты музей, таму што гэта было на іх вачах усё рабілася, і яны хацелі яшчэ гэта убачыць. Вось, много тады было установлена імёнаў нават, вось, і казнёных у Мінску і ў іншых гарадах і населеных пунктах. Але з іншага боку былі такія факты, што, напрыклад, у той час Трасцянец збіраліся зрабіць філіялам музея. І нават былі падрыхтаваны дакументы, але калі, як кажуць, схапіліся, Трасцянецкі лесгас ужо спаліў бярвенні таго самага Трасцянца, вось шмат тых бярвенняў, на якіх спальваліся людзі. То есть і тады былі розныя, як кажуць, людзі, розныя падыходы, розныя думкі. Ну, можа, гэта, безумоўна, залежала ад узроўня адукацыі людзей і, як кажуць, іх непасрэднага дачынення да гісторыі, да трагедыі вайны. Вось. Ну, а вось гэта, так, як кажуць, у свой час, калі Хатынь была філіялам музееччыны вайны, то заўсёды музейныя экскурсаводы вельмі зайздросцілі хатынскім, таму што там сама аура вось гэтага, вось пагадзіцеся, Артур Гарыевич, сама аура, вось гэты лес, вось гэтае поле, вось гэтае, так сказаць, усё гэта настолькі уздзейнічала на людзей, што мёртвая цішыня стаяла. Я сама некалі вадзіла экскурсіі па Хатыні. Мёртвая цішыня стаяла, што не было у музеі зачастую, асабліва з дзецьмі.
Но сённяшнія дзеці, яны не такія. Вось Алексей Михайлович любіць гаварыць фразу «яны не такія, як мы». І ніколі не будуць такімі. Ніколі не будуць такімі. Сем'і, настаўнікі, гэта ад іх залежыць. Тое, як яны прыходзяць, вось моя калега правільна гаварыла, што як прыходзяць яны падрыхтаванымі да экспазіцыі музея, ці яны будуць жвачку жываць і смеяцца. Усё гэта, як кажуць, таксама было на маіх вачах. Ну и я еще немножко закончу уже. Я хочу сказать, что все ж таки зараз, калі я працую уже у установе, якая займаецца фундаментальнай навукай, я лічу, што вось адным з добрых таких спосабаў прыцягнуць увагу людзей розных пакаленняў да гэтай тэмы, гэта паказваць і пісаць, што мы і робім, гэта паказваць, пісаць гісторыю вайны ўсё ж такі праз лёсы канкрэтных людзей. Калі проста апісваць, што вось тады ў тым годзе было тое, а потым тое, а там гэта ўжо не будзе іграць ніякай ролі адыгрываць. А вось калі збіраць патрохі нема сведкаў канкрэтных, але ёсць дакументы, у якіх можна прачытаць пра тыя падзеі. Вось, выбачайце, я ўсё музей айчыннай вайны, таму што у музеі айчыннай вайны, паміма дакументаў, там же 2500 асабістых лістоў захоўваецца. Это унікальная калекцыя, і калі можна адтуль нейкія звесткі браць, можна на гэтых, так сказаць, абыгрываць вот эти лёсы канкрэтных людзей.